Ave Maria, sung by Friar Alessandro here on Radio Maria. We're broadcasting from England and welcoming all of you from around the world joining us on Radio Maria Ireland, USA, Papua New Guinea, Nigeria, Zambia, Sierra Leone, Malawi, Kenya, Uganda, Tanzania, Lesotho, Liberia, Ghana, and all the English-speaking Radio Marias around the world. We're now going live to Kibeho, where they are just starting today's Worldwide Rosary. Let's pray in union with our Mother Mary this afternoon. La mission du Verbe fait chair dans son sein. Aujourd'hui encore, elle nous permet de faire l'expérience de la proximité de son The Rosary is being led in French, and we're listening to the introduction from Father François Harelimana. Уступное слово отца Франсуа Харелимана, настоятеля храма Найсвятейшей Панны Марии у Кібеха. Дарагія радыёслухачы, Радыё Марыя, дзе б вы не знаходзіліся, мы па-братэрску вітаем вас з Марыйнай святыні у Кібеха. Як гэта добра і прыемна, калі браты жывуць разам. Дзева Марыя зноў сабрала нас. Дзева Марыя зноў сабрала нас разам, каб дараваць блаславёны плод свайго ўлоння. Тут, у Кібеха, што ў Руанзе, з 28 лістапада 1981 года па 28 лістапада 1989 года маці слова аб'явілася 3 маладым дзяўчатам, даючы ім пасланне, прызначанае для ўсіх дзяцей, для ўсяго свету. Яна слуга, якая ўдзельнічае ў місіі слова, якое сталася целам у яе ўлонні. Нават сёння яна дазваляе нам адчуць блізкасць яе сына, які абяцаў прысутнічаць усюды, дзе двое ці больш людзей сабраныя у імя яго. Яе пасланне ў Кібеха – гэта заклік да навяртання сэрца. Гэта Божая ласка, якая праз Дзеву Марыю заклікае свет, які знаходзіцца на дрэнным шляху, пакінуць грэх і вярнуцца да яго праз пакаянне і малітву. Яна пакутуе, бачучы, што яе дзеці рызыкуюць зваліцца ў прорву. Яна хоча зберагчы нас ад прорвы, каб мы не ўпалі, але свет адмаўляецца слухаць. Яе слёзы, пралітыя 15 жніўня 1982 года, падчас аб'яўлення з'яўляюцца выразам яе велізарнай мацярынскай любові і клопату пра свет, які рызыкуе ўпасці ў прорву з-за свайго бунту супраць Бога. Я прыйшла да вас, каб перадаць пасланне, нагадаць вам пра тое, пра што вы, здаецца, забыліся, але вы адмаўляецеся гэта прыняць, сказала яна ўсім сваім дзецям. Яе пасланне заснавана не на запалохванні, а на рэальнасці. Вось чаму ў гэтым пасланні нас просяць запэўніць сябе ў тым, што канчатковая перамога належыць Богу праз урачыстасць крыжа яго сына. Thank you, Monsignor, for agreeing to lead this holy prayer with all the listeners of Radio Maria around the world. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Дзякуй вам, мансіньор, за тое, што пагадзіліся ўзначаліць гэтую святую справу, знак крыжа, у імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Першая таямніца святла – хрост Езуса Хрыста з Евангелля паводле Мацея. Калі Езус ахрысціўся, адразу выйшаў з вады, і вось раскрыліся яму нябёса, і ўбачыў Духа Божага, які спускаўся, як голубь, і сысходзіў на яго. І вось голас з нябёсаў прамовіў: «Гэта сын мой умілаваны, якога я ўпадабаў». Разважанне. Праз хрост у рацэ Ярдан Езус становіцца адным з нас. Ён спачувае людзям, якіх ён прыйшоў выратаваць. Яго хрост змяняе хрост Яна, паколькі выяўляецца прысутнасць Тройцы,
Езуса, яго самого, прысутнасць Святога Духа ў выглядзе голуба і голас Айца. Дзякуючы нашаму хросту, мы вызвалені ад першароднага граху і апрануліся ў Хрыста. Lord God, you sent us your Son, Jesus Christ, born of the Virgin Mary, to save us. Through the intercession of the Mother of Молитва. the Word, Пане Божа, Ты паслаў нам свайго Сына Езуса Хрыста, народжанага ад Панны Марыі, каб выратаваць нас. Праз заступніцтва Маці Слова даруй нам ласку быць вернымі нашым абяцанням пры хрышчэнні, каб спасцігнулі кроў, якая ачысціла нас. Амен. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзе валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і аставі нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Sinners now and at the hour of our death. Amen. Ave Maria, piena Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі з жанчынамі і благаслаўлёны плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі з жанчынамі і благаслаўлёны плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі з жанчынамі і благаслаўлёны плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі з жанчынамі і благаслаўлёны плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі з жанчынамі і благаслаўлёны плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі з жанчынамі і благаслаўлёны плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі з жанчынамі і благаслаўлёны плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі з жанчынамі і благаслаўлёны плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі з жанчынамі і благаслаўлёны плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Shall be world without end. Amen. Ô Jésus, O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls into heaven, especially those most in need of thy mercy. Da Santa Misericórdia.
mystère lumineux, les noces de Cana. Другая таямніца святла – вяселле ў Кані Галілейскай. У Кані Галілейскай было вяселле, і маці Езуса была там. Быў запрошаны на вяселле таксама і Езус, і вучні ягоныя. І калі не хапіла віна, маці Езуса сказала яму: «Не маюць віна». Адказаў ёй Езус: «Жанчына, ці гэта мая або твая справа? Яшчэ не прыйшоў час мой». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 або 3 меры. Езус сказаў: «Напоўніце збаны вадою», і напоўнілі іх даверху. І кажа ім: «Цяпер зачэрпніце і занясіце кіраўніку вяселля». І панеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў ваду, што стала віном, і не ведаў, адкуль яно ўзялося, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі воду, то паклікаў жаніха і кажа яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль». Такі пачатак цудаў учыніў Езус у Кані Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя. Разважанне. Трэба адзначыць стрыманую і ўражлівую прысутнасць Найсвяцейшай Панны на вяселле ў Кане. Упэўненасць Марыі ў сабе настолькі вялікая, што яна паскарае прыход Езуса, як малітва кароткая і лаканічная, у іх няма віна. Яна дае свайму сыну паступаць у адпаведнасці з яго воляй, цвёрда спадзяючыся, што ён пазбавіць іх ад збянтэжанасці і пакут, вызваліўшы з бяды. Малітва. Господі, праз заступніцтва Панны Марыі мы даручаем Табе тых, хто перажываюць цяжкія часы і якія знаходзяцца на мяжы адчаю, пары, якія перажываюць крызіс, сем'і, якія распаліся. Адары іх жыццём і любоўю. Амен. Seigneur Dieu, par l'intercession de la Vierge Marie, Lord God, through the intercession of the Virgin Mary, we entrust to you those who are going through difficult times and who are on the verge of despair, couples in crisis and broken families, that you may give them life, love, and zest for life. Amen. Amen. Отче наш, который есть у небе, светися імя Твое, придзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная тымі жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная тымі жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная тымі жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная тымі жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная тымі жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя,
Маці Божая, маліся за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі і благословлены плод лоня твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі і благословлены плод лоня твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі і благословлены плод лоня твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі і благословлены плод лоня твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі і благословлены плод лоня твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як было спрадвеку, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амен. Forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls into heaven, especially those most in need of thy mercy. de ta sainte miséricorde. Troisième mystère lumineux, l'annonce du royaume. Трэця таямніца святла, абвяшчэнне Божага валадарства і заклік да навяртання. Пасля таго, як выдалі Яна, прыйшоў Езус у Галілею, прапаведуючы Евангелле Божие і кажучы, што настаў час і наблізілася валадарства Божие. Кайцеся і верце ў Евангелле. Разважанне. Зварот і вера ў добрую навіну з'яўляюцца для Езуса двума умовамі для ўдзелу ў валадарстве Божым, якое ён прыйшоў усталяваць. Гэта валадарства каштоўнае. Яго можна параўнаць са схаваным у полі скарбам, дзеля якога гандляр гатовы ахвяраваць усім, або з жэмчужынай, якая не мае цэны. У Кібеха Дзева Марыя прасіла нас навярнуцца, пакаяцца і навярнуцца з нерашучасці. Fine pearl which is priceless. In Kibeho, the Virgin Mary asked us to convert, to repent, and to return without hesitation. Малітва. Божа, мы даручаем Табе ўсіх грэшнікаў у свеце, якія не ўсведамляюць сваіх грахоў, і якія не падпарадкоўваюцца Тваім запаведзям без грызот сумлення. Звярні іх і нашыя сэрцы, каб мы маглі верыць у выратаванне, падараванае Тваім Сынам Езусам Христом. Дзякуючы заступніцтву Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Слова, умацуй нашу веру, каб мы маглі распазнаваць Тваю волю і выконваць яе ў нашым паўсядзённым жыцці. Амен. Ойче наш, который есть у небе, святися імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, як у небе, так і на зямлі.
Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як было спрадвеку, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амен. Quatrième mystère lumineux, la transfiguration. Чацвёртая таямніца святла, перамяненне на гары Табор.
Праз 6 дзён узяў Езус Пятра, Якуба і Яна, брата ягонага, і павёў іх адных на высокую гару, і перамяніўся перад імі. Аблічча ягонае заззяла, як сонца, і адзенне ягонае стала белае, як святло. Езус раскрывае сваю сапраўдную сутнасць сваім абраным вучням. Гара – гэта месца, дзе адбываецца сустрэча з Богам. Гэта правільнае месца для малітвы. Менавіта ў гэты светлы момант Пётр, Ян і Якуб разважаюць пра боскасць Езуса, якую ён адкрывае іх вачам. У іх ёсць унікальны вопыт. Гэта дазволіла ім быць сведкамі ў васкрашэння. Малітва. Божа, дзякуючы сваёй чалавечнасці, Твой Сын Езус узвысіў нашу чалавечнасць да ўзроўню сваей боскасці. Хай наша жыццё будзе поўнае зяння і яснасці Твайго слаўнага аблічча. Дзякуючы заступніцтву Панны Марыі, даруй нам ласку дазволіць сабе змяніцца ў прысутнасці Твайго Сына Езуса Хрыста, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Règne pour les siècles des siècles. Amen. Ойче наш, который есть у небе, да святися імя Твое, да прыйдзе валадарства Твое, будзе воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Ведь святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Ты між жанчынамі і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя,
Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная тымі жанчынамі і благословлены плод лоня твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Glória ao Pai e ao Glory to the Father. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls into heaven, especially those most in need of thy mercy. Ta sainte miséricorde. Amen. Cinquième mystère lumineux, l'institution de l'Eucharistie. Таямніца пятая святла, устанаўленне Эўхарыстыі. І ўзяўшы хлеб, узнёс падзяку, паламаў ім, кажучы: гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на маю памяць. Таксама ўзяў і келіх пасля вячэры, кажучы: гэты келіх ёсць новым запаветам у крыві маёй, якая за вас будзе праліта. Езус здзяйсняе Эўхарыстыю, седзячы за сталом са сваімі вучнямі, і згадвае ім: заўсёды рабіце тое ж самае у памяць пра яго. Езус прамаўляе дабраславленне, беручы хлеб і дзякуюць, падымаючы келіх і запрашаючы нас да малітвы, благаславення і падзякі. Менавіта дзеля нас і нашага выратавання Ён заходзіць так далёка, што пралівае сваю уласную кроў. Пане Божа, Сын Твой Христос аддаў сябе за нас і аддаў сваё жыццё як адкупленне за многіх. Дай нам ласку любові да Эўхарыстыі, якая з'яўляецца духоўнай ежай нашых душ. Праз заступніцтва Панны Марыі дай нам ласку пакланяцца Табе у духу і праўдзе. Амен. This decade is prayed in German and French. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day. Отче наш, который есть у небе, святися імя Твое, и приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але избав нас от злога. Амен. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная тымі з жанчынамі і благословлены плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная тымі з жанчынамі і благословлены плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая,
маліся за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословенная ты між жанчынамі і благословенный плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі і благословленный плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі і благословленный плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі і благословленный плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі і благословленный плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі і благословленный плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі і благословленный плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі і благословленный плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грешных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls into heaven. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, як было спрадвеку, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амин. Salve Regina, Mater misericordiae, Hail, Holy Queen. vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Evem, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, Ilos tuos misericordes oculos ad nos convertem, et Iesu benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostendem. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Kyrie eleison. Kyrie. Kyrie eleison, Христе eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, змилуйся над нами. Сині Откупитель свету, Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, змилуйся над нами. Святая Троица, один и Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, молися за нас.
Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, молися за нас. Маті Христова, молися за нас. Маті Костёла, молися за нас. Маті милосердности, молися за нас. Маті ласки Божией, молися за нас. Маті надеи, молися за нас. Маті пречистая, молися за нас. Маті беззаганная, молися за нас. Маті непорушная, молися за нас. Маті невинная, молися за нас. Маті наимялейшая, молися за нас. Маті найцудоўнейшая, молися за нас. Маті доброй рады, молися за нас. Маті Стварителя, молися за нас. Маті Збавителя, молися за нас. Панна наймудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, молися за нас. Панна могутная, молися за нас. Панна прославленная, молися за нас. Панна ласкавая, молися за нас. Панна верная, молися за нас. Люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, молися за нас. Причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, молися за нас. Святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, молися за нас. Ружа мистычная, молися за нас. Вежа Давидова, молися за нас. Вежа с кости слоновой, молися за нас. Золоты доме, молися за нас. Ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, молися за нас. Зорка ранішняя, молися за нас. Оздоровление хворых, молися за нас. Притулок грешных, молися за нас. Палёгка мігрантаў, молися за нас. Суцяшальніца засмучаных, молися за нас. Успамога хрысціянаў, молися за нас. Каралева анёлаў, молися за нас. Каралева патрыярхаў, молися за нас. Каралева пророкаў, молися за нас. Каралева апостолаў, молися за нас. Каралева мучанікаў, молися за нас. Каралева веравызнаўцаў, молися за нас. Каралева паннаў, молися за нас. Каралева ўсіх святых, молися за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, молися за нас. Каралева ў неба ўзятая, молися за нас. Каралева ружанца святога, молися за нас. Каралева сем'яў, молися за нас. Каралева супакою, молися за нас. Каралева Беларусі, молися за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пані. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пані. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Богородица, каб сталіся мы годнымі абяцанняў Христовых. Просім Цябе, Пані Божа, дазволь нам слугам Тваім цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праслаўнае заступніцтва найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста Пана нашага. Амен. Grant us, we beseech thee, O Lord God, that we, your servants, may enjoy perpetual health. Тваёй абароне аддаемся. Святая Богородица, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і да усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаславлёная, о Пані наша, опекунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Молитва святого Бернарда. Памятай, о найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, хто Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да Цябе, о Панна над паннамі і Маці наша, імкнуся, да Цябе прыходжу,
перад табою грэшны плачучы стаю. О, маці слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амен. Малітва да святого Міхаіла Арханёла. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абароннаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен. Fourthly, the Virgin Mary warned us that faith and lack thereof will come without us realizing it. Fifth, the Virgin Mary taught us that the salvific role of suffering is the obligatory path in order to reach celestial glory, but also a means to atone for the sin of the world and participate in the sufferings of Jesus Christ and Mary for the salvation of the world. The Virgin Mary asks of us more effort in praying unceasingly and without hypocrisy. Дарагія браты і сёстры, слухаючы радыё Марыя, мы толькі што прачыталі малітву ружанца, гэтак дарагую панне Марыі, і паднеслі 50 руж у дар для яе. Мы маліліся гэтым ружанцам у гонар 43-й гадавіны аб'яўлення Дзевы Марыі ў Кібеха. Гэта было 28 лістапада 1981 года, а сёння 28 лістапада 2024 года. З'явы былі прызнаны мясцовым біскупам 29 чэрвеня 2001 года пасля адабрэння святым пасадам і біскупскай канфедэрацыі Руанды. Гэта паведамленне можна рэзюмаваць наступным чынам. Дзева Марыя настойліва заклікала нас да навяртання і пакаяння сэрцаў. Дзева Марыя паставіла нам дыягназ маральнага стану света, да якога ён рухаецца. Недахоп веры і бязбожнасць людзей засмучаюць маці слова і выклікаюць у яе глыбокі смутак. Дзева Марыя папярэджвала нас, што вера і яе адсутнасць прыйдуць незаўважна для нас. Дзева Марыя вучыла нас, што выратавальная роля пакуты – гэта абавязковы шлях да дасягнення нябеснай славы, але і сродак адкуплення граху свету і ўдзелу ў пакутах людзей. Дзева Марыя просіць нас прыкласці больш намаганняў, каб маліцца няспынна і без крывадушнасці. Дзева Марыя заахвочвала да адданасці ёй, перш за ўсё рэгулярным і шчырым чытаннем малітвы святога ружанца. Дзева Марыя навучыла нас ружанцу аб 7 смутках панны Марыі, якія трапілі ў забыццё. Найсвяцейшая панна з Кібехо жадае, каб гэты ружанец быў вернуты ў выкарыстанне і быў распаўсюджаны па ўсім свеце. Дзева Марыя жадае, каб у памяць аб яе аб'яўленні ў Кібеха была пабудавана капліца. Нарэшце, Дзева Марыя, маці касцёла, рэкамендавала нам няспынна маліцца за касцёл, паколькі ў будучыя часы яго чакаюць вялікія бедствы. Перш чым завяршыць гэтую прамову, я хацеў бы звярнуцца са словамі падзякі да дабрачынцаў радыё Марыя ва ўсім свеце за тое, што яны зрабілі магчымым стварэнне новых радыёстанцый радыё Марыя ў свеце і асабліва ў Афрыцы. Напрыклад, прысутнасць студыі радыё Марыя ў Кібеху з'яўляецца плёнам іх місіянерскай шчодрасці.
Дзякуючы гэтым студыям, штотыднёвыя малітоўныя масты ад Кебехо арганізуюцца на кантынентальным і міжкантынентальным узроўнях. Дарагія браты і сёстры, дарагія слухачы Радыё Марыя па ўсім свеце, зараз мы падышлі да асаблівага абраду акраплення вадой з крыніцы Марыі ў Кебехо. Карані гэтага абраду сыходзяць да аб'яўлення Маці Слова. Марыя прасіла празорцаў прынесці вады, якую яна затым благаслаўляла, і прасіла іх паліць яе кветкі. Хто такія яе кветкі? Яны яе дзеці. Гэта вы, гэта я, гэта мы. Монсеньёр здзейсніць гэта дзеянне з адданасцю, нагадваючы нам таксама аб нашым хрышчэнні, якое зрабіла нас жывымі членамі цела Хрыстовага. Ён дабраславіць усе прадметы пабожнасці, якія знаходзяцца ў нашым распараджэнні. Хай гэта дабраславенне распаўсюдзіцца на прысутных тут вернікаў і на ўсіх слухачоў Радыё Марыя. sa paix. Que la paix du Christ se répande dans Пан з вамі і з духам тваім. Усемагутны Айцец, крыніца ўсяго жыцця і ўсёй святасці. Ты, які падарыў свету ваду, якая дорыць жыццё і чысціню, хай сыдзе тваё дабраславенне на гэтую ваду, каб нагадаць нам аб нашым хрышчэнні, і хай гэта будзе знакам твайго блаславення. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Le Seigneur soit avec vous. Seigneur The final Tout-Puissant, blessing. The Lord be with you and with your spirit. Throughout his eternal word, Lord Jesus Christ, and who has allowed us today to celebrate in a special way the feast of his mother, the Virgin Mary, who partook in the salvation of the world.
May He increase your joy, grant you peace, and teach you to love one another. Amen. À vous qu'il a donné la grâce de se réconcilier avec lui, croyez toujours à lui. May you, to whom He gave the grace to reconcile with Him, always believe in the unceasing intercession. Благословлений Ти, Господь, які ёсць крыніца ўсяго існага, Ты, хто любіць веру сваіх дзяцей. Вылі сваю ласку на сваіх слугаў, прымі нашу малітву і благаславі гэтыя прадметы пабожнасці, каб тыя, хто карыстаецца імі і носіць з сабой, маглі стаць больш падобнымі на Езуса Хрыста, Твайго каханага Сына, той, хто жыве і валадарыць з Табой і навекі вечныя. Амен. Няхай Бог благасловіць вас і захавае. Хай Бог злітуецца над вамі і адорыць вас сваімі міласцямі. Хай Бог паклапоціцца пра вас і даруе вам свой спакой. Няхай свет Хрыстовы напоўніць вашыя сэрцы. Хай будзе ў вас слова Хрыстовае, каб вы прамаўлялі іх і рабілі свае ўчынкі ў імя Господа. Амен. Thank you for joining us here on Radio Maria England. To you, Radio Maria, English speaking all over the world. Пан з вамі і з Духом Тваім. Господь усемагутны Бог, які хацеў прасвятліць усе сэрцы і ўвесь свет праз Яго вечнае Слова. Езус Христос, наш Пан, хай Ён прымножыць вашу радасць, даруе вам спакой і навучыць вас любіць адзін аднаго. Амен. Thank you once again for joining us for this worldwide rosary, prayed by all the Radio Marias around the world, live from Kibeho in Rwanda. Today, the 43rd anniversary of the very first apparition in Kibeho. Do stay tuned, because in just a moment we'll be live with Father Bernardino, Franciscan Friar of the Renewal, for his weekly teaching. Jesus, straight to Jesus. Mary, cover me in the hope of your heart. Take all of my wounds straight to Jesus, straight to Jesus. Pierced right through, you were pierced right through, with something of hope, something of love. You could say yes and walk with the Lord. Pierced right through, I can learn from you something of joy,
something of loss, how to give in and take up my cross. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, pray for me. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, pray for me. You brought our God into the earth. Won't you teach me how to bear the word and spread it out into the world? Pray for me. You brought our God into the earth. Won't you teach me how to bear the word and spread it out into the world? Pray for me. Fears fly through. Hello and welcome, dear listener. This is Radio Maria, and you're listening to Credo, a program that nourishes you in your Catholic faith. And I have the pleasure of introducing to you someone who is not a stranger to you. You will know him very well, Father Bernardino. How are you, Father? I'm well, Tim. Thank you. We're at the tail end of our parish mission here, so yeah, many graces and blessings here in Athenry in Lovely. County Galway. What does a parish mission look like? Well, it's a mission of renewal and healing in the hearts of God's people, and it's also renewal and healing in my own heart, because as the Lord stirs my heart, hopefully He's stirring the people's hearts, you know. And but it's a time of renewal and healing for sure, and there are various themes of that. And tonight we're just gonna basically end with a closing mass and some Eucharistic adoration and rosary. So yeah, we just dedicate the rest of it to Our Lady, and let her help us with the graces we received, you know. Sounds exciting. Now, Yes. what are we talking about this evening? Ружанец навучыць цябе перажываць штодзённасць, прымаць цярпенне і разумець вечнасць.